Евангелие паводле Лукі. Адзін кніжнік устаў і, выпрабоўваючы Езуса, сказаў: «Настаўнік, што мне рабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае?» Ён адказаў яму: «У законе што напісана, як чытаеш?» Той адказаў: «Любі Пана Бога твайго усім сэрцам тваім, і ўсёй душой тваёй, і ўсёй моцаю тваёй, і усім розумам тваім, а бліжняга свайго як самога сябе». Езус сказаў яму: «Слушна ты адказаў, так рабі і будзеш жыць». Але той, жадаючы апраўдацца, сказаў Езусу: «А хто мой бліжні?» На гэта Езус адказаў: «Адзін чалавек ішоў з Єрузалема ў Ерыхон і трапіў у рукі разбойнікаў, якія знялі з яго адзенне, пабілі яго і пайшлі, пакінуўшы ледзь жывога. Выпадкова нейкі святар ішоў той дарогай і, убачыўшы яго, прайшоў міма. Таксама і левіт, будучы на тым месцы, падышоў, паглядзеў і прайшоў міма. А нейкі самаранін, падарожны, натрапіў на яго і, убачыўшы, злітаваўся. Падышоў, перавязаў яму раны, паліваючы алеем і віном, і, пасадзіўшы яго на сваю жывёліну, прывёз у заезд і паклапаціўся аб ім. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынары, даў карчмару і сказаў яму: «Паклапаціся аб ім, а калі патраціш больш, я аддам табе, калі вярнуся». Як здаецца табе, хто з гэтых 3 быў бліжнім таму, хто трапіў у рукі разбойнікаў? Ён сказаў: «Той, хто паступіў з ім міласэрна». Тады Езус сказаў яму: «Ідзі і ты так рабі».